Адборачны тур выканаўцаў эстраднай песні – гэта своеасаблівы хіт-парад маладзёжнай вакальнай творчасці, які прадстаўлялі ў нашым горадзе лепшыя артысты Міншчыны. Нешматлікія гледачы з групаў падтрымкі атрымлівалі сапраўднае задавальненне ад канцэртных нумароў, а журы занатоўвала ў свае пратаколы усе песенныя сцэнічныя нюансы кожнага выступоўцы. За кулісамі атмасфера самая, што ні на ёсць рабочая. Когда выходишь на сцену и поглощаешься в песню, то совершенно забываешь про зрителей и просто отдаешься самой песне, всем этим эмоциям, и как-то пытаешься, чтобы все зрители, которых вот ты не видишь, чтобы они прониклись этой песней. Самое тяжелое – это, наверное, подбор правильного репертуара. То есть, наверное, правильно выбранный репертуар – это 90% залог успеха любого артиста. Да, я считаю, что на этом конкурсе это в первую очередь, так как нужно показать что-то новое, что-то интересное, скажем так, не заезженное, как сейчас говорят. Ну и, конечно, второй фактор, который мешает при подготовке, это, конечно же, волнение. Па ўмовах фестывалю удзел у конкурсе выканаўцаў эстраднай песні могуць браць артысты ва ўзросце ад 18 да 31 года. А гэта значыць, што яны або атрымліваюць музычную адукацыю, або працуюць у сферы культуры і ўжо самі з'яўляюцца настаўнікамі для дзяцей і моладзі. У конкурсным праслухоўванні моладзь прадстаўляла дзве кампазіцыі – эстрадную песню кампазітара славянскай краіны на адной са славянскіх моў і папулярную кампазіцыю на замежнай мове, іншымі словамі сусветны хіт. Пасля першага тура з 18 удзельнікаў у наступны выходзіць кожны другі, і сярод іх прадстаўніца Маладзечанскага раёна Дзіяна Башко. Зразумела, што вопыт выступленняў ва ўсіх прэтэндэнтаў для ўдзелу ў славянскім базары ёсць немалы. Артысты, як і спартсмены, не ўяўляюць свайго жыцця без спаборніцтваў. Прыйшоў, праспяваў, перамог. Такі варыянт сёння хутчэй выключэнне з правіл. Старшыня Саюза кампазітараў Рэспублікі Беларусь Алена Атрашкевіч разбор творчых палётаў правяла досыць грунтоўна. Камусьці трэба папрацаваць над сцэнічным вобразам. Нечая кампазіцыя падыходзіць больш для клубна-карпаратыўнага выканання, а не конкурснага выступлення. Іншаму патрэбна подумать над новой аранжировкой. Как мне кажется, вот эта пятерка, которая обозначена сегодня, и ей дан шанс представлять Минскую область, они обладают все вот этими эксклюзивными чертами, которые каждому из них позволят, в случае, если они правильно проявятся и правильно себя подготовят, попасть в заветную десятку для телевизионной съемки. Потому что я хочу напомнить, что мы-то отобрали от Минской области победителей и, я бы сказала, там, лучших в этом году, да, но они-то будут соревноваться и с другими областями, с городом Минском, и нужно попасть, там тоже есть очень интересные ребята, нужно попасть в эту заветную телевизионную съемку, когда вся страна будет следить за соревновательным процессом. Як і ў дзіцячым вакальным конкурсе, для ўдзелу ў рэспубліканскім туры адабраны 5 выканаўцаў. Сталічны рэгіён прадставяць Анастасія Гламозда, Ліліяна Камоцкая, Александра Макольская, Маргарыта Шыбаева і Руслан Пелахоўскі. У іх ва ўсіх ёсць яшчэ крыху часу, каб дапрацаваць сцэнічныя нумары і выступіць так, каб суддзі усміхаліся. Было достаточно неожиданно, достаточно волнительно, что естественно. Очень рады тому, что все-таки получилось пройти дальше. Естественно, прислушаемся к рекомендациям, будем работать. Все было отлично, всем спасибо, зрители супер, жюри супер. Было неожиданно, но приятно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.